Вітаю, шановне господарство! З вами Секіржицький Валер, і он же Вандроўшчык. І мы працягваем рачныя падарожжы. У мінулай відэавандроўцы я накіроўваўся па вусе да пачатку Нёмана. Вось тут можна паглядзець. У гэтым выпуску працягваю падарожжа ўжо непасрэдна па Нёману. Сплынаю па рацэ на чоўніку, купаюся, рыбалю, успамінаю вершы беларускіх паэтаў. Усім прыемнага прагляду, буду удзячны за падтрымку канала. Ой, Нёманы, песня і слава народу майго і зямлі. Магілаю ворагам теснай, не раз твае хвалі былі. Знаёмцеся. Спадарыня лоша, спадарыня вуса і хай будзе бацька. І бацька Нёман. У мінулы раз, калі я апынуўся ў гэтым месцы, са мной была складанка вершаў Караткевіча. Вось, я запісаў тут адзін з маіх улюбёных вершаў, які пачынаецца словамі «І тады закахалася хмара». А цяперака чакаю я, пакуль выйдзе сонейка з невялічкіх аблокаў. Якраз оно схавалася цяперака. І вельмі хочацца мне у гэтых адметных водах, у гэтым трохводдзі крыху папялёхацца. І тады закахалася хмара у паплавы ад расы прамяністыя і ва ўсю Беларусь маю чыстую, у мары бору, у палёў абшары. І заплакала ад кахання, і слядою чыстай абмыла усе абшары зямлі маёй мілай, усе калыскі яе і магілы, усе змярканні яе і світанні. І пад птушак зялёны гоман нарадзіліся для абшараў плод кахання, бору і хмары, мой Дняпро і бяроза і Нёман. Ой, Нёман, ой, батька мой Нёман, як сонца, як дзень дарагі, касцямі звярогаў шалёных усланы твае берагі. Касцямі звярогаў шалёных усланы твае берагі. Ну вось, мабыць, на Нёмане, што з лодкі, што з берага, карціна прыкладна аднолькавая. Без усмешкі такая рыба не ўспрымаецца. Да, вандроўка цікавая, але рыбалоўля пакуль, мякка кажучы, спецыфічная. І, дарэчы, бачыў я касякі рыб, ну, невялікіх, але ж шматлікія. Яны былі і накіроўваліся яны разам са мной уніз па рэчцы, уніз па плыні, то бок плылі ў Нёман. Таму ёсць ўсё ж такі спадзяванне, што тутака будзе рыбы поболей, чым на ўсе. Нешта больш буйное. О, уже такі акунчык. Акунчык трошки лепшы, чым тыя былі дагэтуль. Так, давайте-ка я кину тут якорь і крыху постою. Бугиная покльовка була у сплаві так само. Досить
хутко по течению я сплынаю, кидаю перед собой, вяду принаду супроць цячэння, але на сябе. І атрымліваецца такая і глыбіня не кепская захоўваецца, і хуткасць праводкі таксама. Ну во. Нешта ўжо больш буйнейшае, цікавейшае. Прыгожы нёманскі акунь. О, дзякуй, акунец. Дзякуй. Ужо трошки пацешыў. Так, ой, як засёкся добра. Не магу з гапліка яго зняць. Галодны, мабыць, нейкі. Здымайся уже. О, все. Вот такая вот вертолочка у меня невеликая, медная. И вот такие окунек. А вот, глядите, вот такие вот месцы себе выдары улодкавалі тут на березе. Пад'ездаў тут нема добрых, але падыходы ёсць. І мясцовыя жыхары сюды прыходзяць паводзіць. Ну і крышачку распавяду пра прынады, якія сёння выкарыстоўваю. Дзве невялічкія скрыначкі у мяне сёння з сабою. Гэта, так бы мовіць, галавачовая, з воблерамі. Паспрабаваў я яе на вусе, атрымаў пару, взяў буцоў і цяпер адкладываю у бок ужо, мабыць, да лета. Тады будзе ўжо галаўнёвы час і пачнем мы сезон лоўлі гэтай рыбы зноўку. Цяпер жа асноўная скрыня у мяне з вярчалкамі. З-за таго, што вада досыць празрыстая, выбіраю прынады вось такімі цьмянымі меднымі пялёсткамі. Іх в асноўным і выкарыстоўваю. Ну во, працягваюсь дзяўбсці такія невялічкія акунькі. Можна сказаць, што ў мяне агулам снасть падпарадкоўвана пад добрую празрыстасць, невялічкую глыбіню, сонечнае надвор'е. Вось такі плецёны шнур я выкарыстоўваю, цёмна-зялёны. Павадок у мяне з флюракарбона, так бы мовіць, нябачны. Ну, шупакоў няма. Тьфу-тьфу-тьфу, ніхто не адкусвае. Спінінг у мяне тестом до 12 грамм, Lucky John Басара. Вот такая у меня основная снасть в этом сплаве. Ну а на верчалке я ловлю тому, что, по-перше, люблю на их ловить, а по-другое, это такая принада, какая добро подходит для сплава. То бок ты можешь плыть по течению, кидать яе перед собой у баки, и она будет заўсёды играть. Гума и воблеры так не здолеюць робіць. До речі, были у меня рыбалки на Нёмане сёлета и іншыя, апроч тых, на якіх здымаў и вам показывал, рассказывал. И там у меня шупаки все ж таки траплялись. Ну, а бачыце, калі хочется знять и нешта рассказать, показать, то одни окунцы трапляются. Валаку чарговага матросика.
Але ж весело. Ух, якая динамичная рыболовля атрымліваецца. Ужо і хуткасць такая. Плыні добрая. Ще був один. Вон, як тільки трошки потемніло, так одразу і щупачок з'явився. А лес йшов. Ну нічого. Мяркую, що зараз на ньому мне такий самий безрибний період. Усталювалася межень. До речі, її звичайно називають літня межень, але сёлета яна ўжо амаль напрыканцы верасня. А гэта такі мінімальны ўзровень вады. Адпаведна з гэтага і рыбы мала. Дзесьці сабралася яна на больш глыбокіх, магчыма, месцах. А бераг чароўны і роўны, жарствяны і ўкрыты лазой. Не б'еш ты, а граеш чароўна, блакітнаю хваляй сваёй. Гэта радкі з верша пра Нёман Анатоля Астрейка. А прыгадаў я іх таму, што вось зараз ужо відно і чутно вёску Пясочная. Мо гэта ўжо і не вёска, а аграгарадок. І вось у ёй якраз і нарадзіўся Анатоль Астрейка, які напісаў знакаміты верш пра Нёман. І на гэты верш пакладзена музыка і выконваецца песня. Дарэчы, шмат хто гэтую песню пра Нёман выконваў, нават Іосиф Кобзон. Але мне яна больш за ўсё падабаецца у выкананні Зміцера Вайцюшкевіча. А берег высокий и ровный, жарствяный, укрытый лозой. Не пьешь ты, а граешь чаровно, блакитною хваляй своей. Не пьешь ты, а граешь чаровно, блакитною хваляй своей. Ой, Нёман, ой, батька любимый, як солнце, як день дорогий, садами цудовной родимы, твои расцвели береги. Садами цудовной родимы, твои расцвели береги. Ну, а нарэшце зараз вось такі адметны, яскравы перыяд міжсезоння. Яшчэ шмат камароў, ну нават і летам столькі не было, колькі зараз. Сустракаецца стрыкозы пры газоне, сіненькія такія, павінны ведаць. Незабудкі квітнеюць, вон, вось блакітныя такія. Не так іх і шмат, конечно, але яшчэ ёсць. Это, так бы мовіць, летние такие прикметы. Но уже шмат и осенних. Уже такая вон шера з'является. Маль что нема птушек не чуваць.
Але зімородка стала болей. Ось якраз к зиме их звычайно становится больше на речках. Сказал, что кроме незабудок и нема больше кветі ніякой. Але ж есть. А ось водная мята. И квітнее, и пахнет. И что мы ее сёлета мало назбирали. Вся криху нарву я себе на горбатки зараз. А, як пахне. Цудовная буде горбатка, смачная. Духмяная. Ми, до речі, звичайну м'яту і не вживаємо, а тільки водну. Ой, якраз у мене такий ось мішечок є. Ну ось я амаль і на березі. Я навіть сказав би не амаль, а на жаль. Бо там упереді такі привабні місцини бачиться, але часу вже нема. Тому буду збиратися. А коли вам подобаються мої розповіді, вогуле мої вандровки, то підписуйтесь, коли ласка. Ставте, як кажуть, подобайки, пишіть коментарі. Мені буде вельми приємно.